Мне 30 гадоў, і мяне гэта зусім не хвалюе. За апошні месяц ён набыў матацыкл, пачаў вучыць кітайскую мову і стаў вегетарыянцам. А цяпер у яго новае захапленне. І ён уже тыдзень не выходзіць з пакою. Я нават хвалююся, так даўно яго не бачыла. Я тут плету гарлячкі, вельмі супакоівыя. Горлячки? Кто-то еще знает, что это такое? І ведаеце што? Я вырашыў арганізаваць майстар-клас по пляценню гарлячак. Не хвалюйся, все буде добре. Я такі рады, я не чакаў, што столькі людзей прыйдзе. А як ви довідалися про майстер-клас? Побачили афішу на вулиці? Фіші на вулиці? Так уже ніхто не робить. Побачила в аплікації своє, як і завсюди. Конечно, пришли. Все ж свои.